Раздзел 18. Казачкі. Раптам хтосьці кашлянуў у цемры. Тады пачуўся голас. «Казачкі расказваеце, Іванович!» Аксана ад нечаканасці міжволі ўскрыкнула. Хлопцы паўскоквалі на ногі. Ад плота аддзялілася постаць, ступіла бліжэй. Усё, пазнаўшы, уздыхнулі з палёгкаю. Гэта быў дзед Макар. Як ён умудрыўся так ціха падысці, што ніхто не пачуў. І колькі часу стаяў так, маўчком, слухаючы. Навошта яму гэта? «Што ж вы дзяцей спалохалі?» – незадаволена сказаў бацька. «Дзяцей? Гэта добрыя дзеці». Дзед Макар пакасіўся на хлопцаў. Відаць, яму хацелася расказаць пра ўкрадзены тэлевізар, але прамаўчаў. Прысеў на кукішкі, адшукаў у патухлым куродыме кавалачак кары, доўга дзьмухаў на яе. Дабіўся такі скрынкі, прыкурыў. У агеньчыку цыгарэты на міг дзіўна бліснулі яго глыбокія вочы. Аксана прытулілася да бацькі. «Чуў я», – прамовіў дзед, пыхкаючы дымам таннай цыгарэты. «Казачкі ўсё гэта. Нашто тлуміць малым галаву? Хай бы лепш работу якую рабілі, бацькам памагалі. Карысць была б, а не цягаліся б абы-дзе». «Казачкі?» – перапытаў бацька. Вось такі ж хлопчык, як гэтыя з-пад Барысава, неяк заўважыў птушку, якая насіла ў сваё гняздо штосьці бліскучае. У гняздзе аказалася груда манет 16 стагоддзя, прускіх, польскіх і расійскіх. Другі такі ж хлопчык з Наваградчыны выпадкова капнуў зямлю палкаю і натыкнуўся на скарб польска-літоўскіх манет 17 стагоддзя. Вось вам і казачкі. Дык і ў нас капаюць быкраты. А што толку? Адно не даюць зямельцы спакою. Вось яна і радзіць перастае, зямелька наша. «Што вы, дзед Макар?» – запярэчыла Аксана. «Наадварот, зямлі чужога не трэба. Яна выштурхоўвае з сябе розныя камяні, жалеза. Праўда ж, тата?» Але бацьку, відаць, не дужа хацелася ўступаць у палеміку з няпрошаным госцем. Ён неахвотна пацвердзіў. «Праўда. Усё, дачка, пара спаць». І падняўся. «Грэх зямельку чапаць», – гнуў сваё дзед. «Капаюць, рыюць штолета. А чаго рыюць, што шукаюць? Усё нечага не хапае людзям. А я так думаю, калі б было што ў зямельцы нашай, даўно знайшлі б. Правільна я разумею?» Ніхто яму не адказаў. «Іванович», – звярнуўся раптам дзед да бацькі, – «вось вы, я ведаю, крыўдуеце на мяне. Пагаварыць не хочаце? Дзецям і то ўвагу далі, а я, значыць, нічога не разумею, стары пень. Так выходзіць?» «Не, не так», – адказаў бацька. «Калі б не стаялі цішком ля плота, а падышлі да нас, і вы паслухалі б, ды вы і так слухалі». «Крыўдуеце», – паўтарыў дзед. «А за што? Плот вашай маці зрабіў? Зрабіў. Дрывамі памог? Памог. Рыбкаю, грыбамі». «За гэта я вас паважаю», – суха адказаў бацька. «А крыўдую трохі толькі за адно. Вы робіце ўсё гэта, а потым хваліцеся ўсяму пасёлку, які вы добры». «А як жа інакш?» – шчыра здзівіўся дзед Макар. «Я ж стары, вось і люблю пагаварыць. І вы, Іванович, будзеце старымі, і яны вось, дзеці. Тады пабачыце, што за радасць». «Добрай ночы», – кінуў бацька. «Хадзем, Аксана». Бацька пайшоў у двор. Чэсь кінуўся, перад веснічкамі злавіў за руку Аксану і шапнуў. «Выйдзі заўтра на вуліцу. Мы пакажам табе будан. У нас ёсць трэцяя манета». Раздзел 19. Планы. Дзень абяцаў быць пагодным. На чыстым сінім небе ні хмурыначкі. Сонца паднялося ўжо даволі высока, а на траве, на ствалах дрэў, на лісцях усё яшчэ раса.
Зяе, пераліваецца, успыхвае ў промнях мірыядамі зорак кропелек па ўсім поплаве. У нізінах каля прырэчнага кустоўя яшчэ сінеюць рэшткі начнога туману. Ціхая, павольная, паўсонная вада бярэзіны плешчацца ў бераг. Ад ракі патыхае ранішняй свежасцю. То тут, то там чуюцца ціхія гукі. Шпок, буль, шпок. Нібы хто кідае ў ваду маленькія каменьчыкі. Гэта невялікія рыбкі палююць на насякомых. Нездагадлівая машкарэча таўчэцца над самай вадою, шэрымі хмаркамі, радуецца сонцу. Раніцы і нават не падазрае, што служыць некаму усяго толькі сняданкам. Чэсь з Аксанаю спыніліся на абрыве, пад самымі вольхамі і дубам. «А цяпер паглядзі уважліва», – сказаў Чэсь. Аксана паазіралася. «Ну і што? Давай, вядзі, дзе той ваш будан? А мы прыйшлі над тваёй галавою. Там, на дрэвах? Вось гэта здорава! А ніколі не здагадалася б». Уверсе, у кронах дрэў, штосьці зашамацела. «А як узбірацца?» – спытала Аксана. «Па гэтай крывой вольсе. Хочаш, падсаджу?» – пачырванеўшы, прапанаваў Чэсь. Дзяўчынка сярдзіта бліснула на яго вачыма. «Яшчэ чаго?» Быкошка абхапіла гладкі, адпаліраваны нагамі ствол, уміг апынулася наверсе, схавалася ў лістоце. Радасны настрой у Чэся раптам прапаў ад гэтага сярдзітага яшчэ чаго. А так добра пачалася была раніца. За ноч пухліна прайшла, шчокі сталі аднолькавыя. Ён мог ужо не саромецца Аксаны. Ён нават падрыхтаваў ёй падарунак, які, загорнуты ў шчыльную паперу, ляжыць у нагруднай кішэні кашулі. І вось, яшчэ чаго. Чэсь няўклюдна, стараючыся не прыціснуцца да вольхі грудзямі, пакарабкаўся следам за дзяўчынкаю. Хлопцы абодва былі ўжо тут. Змітрок ляжаў на мяккім імху, падпёршы локцем падбародак, флегматычна глядзеў праз сетку лістоты на ўсход сонца. Міхал выглядаў занепакоеным. Ён стаяў на каленях у кутку каля палічак, перабіраў іхні скарб. «Здаецца, быў тут хтосьці чужы», – сказаў ён Аксане і Чэсю замест прывітання. «А ўсё на месцы». «Ды кажу ж табе, я гэта быў», – азваўся Змітрок. «Учора, калі прыехаў з горада, шукаў вас і ў будан залазіў». «Ну, добра», – сказаў Міхал. «Уладкоўвайся, Аксана. Як табе тут? Падабаецца?» «Здорава, проста цуд нейкі». Аксана, праўда, была ў захапленні. «Аж не верыцца, што ты на дрэве, высока над зямлёю. А колькі рознага дабра ў вас тут! Чайнік нават ёсць. Няўжо і гарбату тут грэеце?» «Навошта тут? Спускаемся ўніз да ракі, там кастрышча і галля сухога поўна», – адказаў Міхал. Ён расклаў на каленях сшытак, дастаў аловак, прыняў важны, нават урачысты выгляд. «Так, Чэсь, Аксана, давайце сюды талеры. Ну, вось. Цяпер ты зразумела, Аксана? Учора Чэсь зусім не квапіўся на тваю манету. У яго свая была, амаль такая ж на выгляд. Ён знайшоў яе на сваіх сотках, акурат на тым месцы, дзе магло быць першае пахаванне французскага афіцэра. Бачыш, якія падобныя?» «Праўда», – прашаптала Аксана. «Хлопчыкі, дык гэта ж значыць…» «Гэта значыць скарб наш», – панура перабіў Чэсь. «Дастаем копію бяросты, ты просіш у архіве на час 3 талер, і ўсё». «І ўсё!» – не могучы стрымаць радасць, Аксана абняла ўсіх па чарзе. Панурасць з Чэся як рукою зняло. «Чаму ж вы учора ўвечары маўчалі? Трэба расказаць пра ўсё тату», – вырашыла Аксана. «Ён параіць». Усе трое ўскінуліся. «Ну, зараз!»
Яны, дарослыя, 100 гадоў шукалі, не знайшлі. Раскажам, а сюды недзе наедзе розных экспедыцый, выкапаюць золата, а нам і дзякуй ніхто не скажа. Добра, добра, пакорліва згадзілася дзяўчынка. Я ж нічога. Калі вы ўсе супраць, давайце шукаць самі. Так, сказаў Міхал, я люблю ва ўсім парадак і яснасць. Давайце найперш запішам. Пункт 5. Галоўны і асноўны. Пошукі скарбу. А што за пункты? Зацікавілася Аксана. І чаму 5? А якія яшчэ 4? Так, драбяза. Міхалу цяпер проста сорамна было за тыя 4 метады здабывання грошай, асабліва за пункт 4, які прыдумаў ён сам. Падумаць, якое глупства пастарацца знайсці грошы на вуліцы. Аксана, строга, каб прыхаваць няёмкасць, звярнуўся да дзяўчынкі Міхал. Мы прынялі цябе ў кампанію. Цяпер ты ведаеш, дзе Будан. Можаш прыходзіць сюды ў любы час, калі захочаш. Робішся, як і мы, поўнай гаспадыняй усяго тут. Дай слова, што будзеш маўчаць, як рыба. Ніхто, ні бацька, ні бабуля, ні самая блізкая сяброўка не павінен ведаць ні пра Будан, ні пра скарб. Даю слова. Адразу ж лёгка згадзілася Аксана. Цябе гэта таксама тычыцца, маўчун ты наш. Змітрок толькі махнуў рукою. Маўляў, дарэмна апраўдвацца. Усё адно не паверыце, што нічога ён курту не казаў. Так, распісваем кожнаму заданні. Сёння 25 травеня. Я думаю, да канікулаў няма чаго рыпацца. Трэба спакойна давучыцца гэты тыдзень. Скарб, можна сказаць, у нас у руках, нікуды не дзенецца. Раней ці пазней яго выкапаем. Не так важна. Чэсь прапанаваў. Міхал, можа, адразу падумаем, як будзем дзяліць? Вядома, пароўну, сказала Аксана. І яшчэ Каці. Якой Каці? Сяброўцы. Яна падаравала мне талер. З гэтага ўсё і пачалося. Аксана, ты дала слова, нагадаў Міхал. Ніякіх сябровак. Дзяліць будзем на 4 часткі. Трэць Чэсю з Аксанаю, 1/4 нам са Змітраком. Талеры вашыя, гэта будзе справядліва. А потым кожны можа распараджацца сваёй долею, як захоча, у тым ліку і дзяліцца з Кацяю. Ніхто не запярэчыў, усе з павагаю зірнулі на Міхала. Нячаста даводзіцца бачыць людзей, якія з такой рашучасцю гатовы абдзяліць самі сябе. Значыць, сказаў Міхал, пачнем па алфавіце. Аксана, табе самае цяжкае і самае важнае заданне. Першае. Распытаць, адкуль талер. Ты забярэш яго з сабою ў Мінск. Другое. Сходзіш у архіўны музей, даведаешся пра ўсё падрабязна. Па магчымасці возьмеш копію бяросты. Хоць з копіяй, я думаю, праблем не будзе, раз яна ёсць нават у нашым школьным музеі. Пажадана было б неяк выпрасіць у архіве на тыдзень-другі іхні талер. Я паспрабую, кіўнула Аксана. Змітрок. Тое самае. Сходзіш у гарадскі краязнаўчы музей, даведаешся пра ўсё падрабязна, паспрабуеш выпрасіць у іх копіі. Мы з Чэсем будзем круціцца тут, на месцы, і чакаць вас. Усё ясна? Хто яшчэ што хоча сказаць? Я. Аксана як на уроку падняла руку. Калі мы ехалі з татам сюды, у чэрвені на аўтастанцыі у мяне хацелі адабраць талер. Я проста дастала яго з кішэні, а яны заўважылі. Хто яны? 2 мужчыны. Аднаго завуць Сева, а другі Лысы. У іх яшчэ машына, і яны ехалі за нашым аўтобусам да самых паплавоў. Я думаю, нічога страшнага, сказаў Міхал. Калі гэтая гісторыя з талерамі такая вядомая, дык нічога дзіўнага, што многія цікавяцца ёю. Аднак пільнасць не пашкодзіць.
Надалей ні Аксана, ні ты, Чэсь, ніколі не даставайце манеты без патрэбы. І яшчэ, каб не ўзнікала да нас падазронасці, будзем гаварыць. Нам далі на лета заданне збіраць матэрыялы пра гісторыю паплавоў. Усё зразумела? Зразумела. Тады купацца, весела закончыў Міхал. Каля берага вада ўжо цёплая. Хутка спусціліся ўніз, Аксана раптам спынілася. Не, я не магу, я забыла купальнік. Збегай, мы пачакаем. Ды ў Мінску забыла, думала яшчэ холадна купацца і не ўзяла. Чэсь здзіўлена зірнуў на яе. Хочаш, адыдзі ніжэй, за паварот, сказаў ён. Мы не будзем падглядаць, чэснае слова. Не, другім разам пакупаюся. Міхал са зметраком на хаду, скідваючы адзенне, кінуліся да ракі. Чэсь затрымаўся. Дастаў з кішэні падарунак, працягнуў Аксане. Гэта мёд. Табе. Сапраўды? Яна хуценька разгарнула паперу і ўбачыла зусім чорны круглы быяйка шарык. Гэта былі соты, поўныя бурштынавага духмянага мёду. Няўжо ад тых воз? Уразілася яна. Ад воз. А ты не верыла. Не, жартую, засмяяўся Чэсь. Гэта бацька учора знайшоў на лузе, чмяліны мёд. Што ў вас за сям'я, адны пчаляры нейкія? Аксана раптам успомніла, што яна непрыгожая, і замоўкла. Дзякую, суха сказала яна. Пабягу, збірацца трэба. Да сустрэчы праз тыдзень. Аксана, паклікаў Чэсь услед. Дзяўчынка спынілася. Што? Не, нічога. Пакуль. Раздзел 20. Лета. Апошні тыдзень здоўжыўся як ніколі. І вось нарэшце лета, канікулы, цэлых 3 месяцы, чэрвень, ліпень, жнівень. Нават самі словы гэтыя гучаць бы музыка. За адно лета ты сталееш на цэлы год. Ты не без лёгкага суму здаеш у школьную бібліятэку падручнікі, да якіх так прывык за 9 месяцаў. Хаваеш на дно шафы стары дзённік і 100 сшыткаў з дыктантамі і сачыненнямі. У першы ж дзень канікулаў абуваеш кеды або красоўкі, адзяеш якія-небудзь шорты, зробленыя са старых джынсаў, майку, і ўсё гэта будзе з табою цэлае лета, абносіцца, палюбіцца. І ў гэтай зручнай, лёгкай апрацы, якую не баішся запэцкаць ці падраць, ты радасна пераходзіш мяжу і ўступаеш на тэрыторыю іншай краіны з кароткаю назваю лета. Краіны яркага сонца, цёплых дажджоў і навальніц, грыбных туманаў, краіны футбола, ранішняй і вечаровай рыбалкі, арэхаў і ягад, паходных вогнішчаў, краіны цікавых кніжак і першага кахання, краіны загадак і адкрыццяў. Міхал з Чэсем вылезлі з рэчкі, пакідаючы за сабою на мокрам узбярэжжы глыбокія вузкія сляды, якія адразу ж напаўняліся вадою. Упалі на гарачы пясок. Адразу ж скура абодвух пачала пакрывацца цыпкамі. Па целе прабягалі дрыжыкі. Сёння 3 чэрвеня, сказаў Чэсь непаслухмянымі ад холаду вуснамі. А ні Аксаны, ні Змітра. Затое Курт з'явіўся дзень у дзень. Гэтак сама зваўся Міхал. Сёння я бачыў, коз пас на выгане. Дзед Макар трымаў казу з казляняткам. Заўсёды яны пасвіліся і прыходзілі дамоў самі. А тут Курт, відаць, дзеля спартыўнай цікавасці раптам загарэўся за імі глядзець. Міхал з Чэсем даўно выканалі сваё заданне, ці, лепш сказаць, яны яго не выканалі. Нічога не ўдалося дабіцца. Школьны гістарычна-краязнаўчы куток аказаўся шафаю з вялікім навясным замком.
Шафа стаяла ў глухім канцы калідора, і на яе ніколі не звярталі ўвагі. Маладая толькі што з універсітэта настаўніца гісторыі доўга не магла зразумець, чаго ад яе хочуць. «Нам на лета далі заданне», – патлумачыў Міхал. «Даведацца як мага больш пра гісторыю нашага пасёлка». Пачалі шукаць ключ ад замка. Ён аказаўся ў школьнай прыбіральшчыцы бабы Ніны. Адамкнулі. У шафе паверх груды запыленай пажоўклай макулатуры ляжала папка з надпісам «Нашы славутыя землякі». У папцы некалькі газетных выразак пра ўдзельнікаў Вялікай айчыннай вайны, уражэнцаў гэтых мясцін. «І гэта ўсё? Увесь музей?» – расчаравана спытаў Чэсь. Настаўніца чамусьці пакрыўдзілася. «А што вам яшчэ трэба?» «Штосьці больш даўняе, звязанае з гісторыяй», – сказаў Міхал. «Гэта і ёсць гісторыя вашага пасёлка», – адказала настаўніца. «Што вам яшчэ?» Умяшалася баба Ніна. Яна з ключом у руцэ стаяла побач і чакала, калі папку пакладуць на месца, і зноў можна будзе начапіць на школьны музей замок. «А вы схадзіце да Ірыны Леанідаўны», – параіла яна. «Старая настаўніца ўжо 10 год на пенсіі, да яе ўсе ходзяць, каму гісторыя трэба». Схадзілі да Ірыны Леанідаўны, якая жыла адна ў хаце ў самым канцы паплавоў, пад лесам. Настаўніцы не засталі дома. Суседка патлумачыла, што яна паехала ў госці да сына, вернецца недзе праз тыдзень. Усё, заставалася толькі адно – чакаць Аксану з метрака, а цяпер ужо і настаўніцу Ірыну Леанідаўну. На 4-й дзень канікулаў прыехаў урэшце змітрок. «Нічога не атрымалася», – спакойна аб'явіў ён. «Краязнаўчы музей не працуе, зачынены на рамонт». «І наколькі?» «Яны самі не ведаюць. Сказалі, надоўга. Там будынак стары, ледзь лепіць, усе сцены патрэскаліся». «І ты моўчкі завярнуўся і пайшоў?» «Не, пачаў прасіць. Кажу, мне на лета задалі заданне па гісторыі паплавоў, пра помнік». Зміцер замоўк, успамінаючы. «Ды не цягні ты, а яны?» «Параілі з'ездзіць у паплаўскую школу, у вашую, значыць. Там сказалі добры школьны музей». «Добры», – пасміхнуўся Чэсь. «Бачылі мы той музей». «А можа, нам не ўсё паказалі, Міхал?» «Навошта ім штосьці хаваць?» – адказаў Міхал. «Хутчэй за ўсё, тая адзіная папка і ёсць уся гісторыя». Раздзел 21. Шпіён. За пасялковай крамаю быў сметнік. Тут хлопцы знаходзілі скрынкі для ўпарадкавання будана, а за сметнікам пустэча, зарослая па краях быльнягом і крапівою. У цэнтры вытаптаная капытамі кароў, якіх гналі праз гэтую пустку на пашу. Сюды Курт выводзіў сваіх коз. Козы не звярталі на пастуха ніякай увагі, хадзілі, дзе хацелі. А Курт з важным выглядам, з пугай у руцэ, тупаў следам, прыкрыкваючы на іх. Відаць, яму, гарадскому хлапчуку, бачылася ў гэтым занятку нават нейкая рамантыка. Ды і што яму яшчэ рабіць? Плаваць не ўмее, у кампанію не прымаюць. Хвалёныя геолагі, што абяцалі яму працу, паехалі ў Мінск. Чэсь, Міхал і Змітрок сядзелі каля крамы на траўцы. Яны пацягвалі з бутэлек цёплую фанту і абмяркоўвалі Курта і яго коз. Дзіўна было, як ён зусім не саромеецца, не баіцца яшчэ адной мянушкі, якая можа прыліпнуць да яго. Хоць што яму губляць? Усё адно ніхто не сябруе з ім. Чэсь аж пашкадаваў яго. «Вова!» – крыкнуў ён, каб завязаць гутарку. «Колькі даляраў ты ўжо зарабіў? На фанту хопіць?» Курт ляснуў пугаю, навучыўся. Спакойна адказаў.
Прыедуць геолагі, зараблю. І не толькі на фанту. Фанты я вашай не бачыў. Шчасце такое. Калі яны прыедуць? Калі каза на выгане свісне? Не сунімаўся Чэсь. Не чапай, ну яго, сказаў Міхал. Курт прыжмурыўся. Прыедуць, калі вы скарб свой знойдзеце. Шукацелі. Бяросту яны шукаюць, талеры. Лепш тэлевізар вярніце. І, азіраючыся, хутка падаўся бліжэй да агародаў. Міхал з Чэсем аж падавіліся фантаю. Чорт вазьмі! Змітрок, як гэта разумець? Міхал, кашляючы, скапіў з метра за каўнер чыстенькай кашулі. Адпусці, спакойна цвёрда папрасіў Змітрок. Вось так. І вось што я вам скажу. Калі не будзеце верыць мне, застанецеся ўдвух. Напалохаў. Чэсь раптам пакруціў галавою, прамовіў з дакорам. Усё зразумела. Не чапай яго, Міхал. Ты сам ва ўсім вінаваты. Міхал задыхнуўся. Я? Ты! Ты ж заўсёды любіш парадак, каб усё было падрабязна распісана. Ну, здагадаўся? Міхал уставіўся на Чэся дзіўнымі вачыма, трасянуў чупрынаю. «Сшытак!» – падаўлена сказаў ён. «Гайда ў будан!» У будане ўсё нібыта ляжала так, як хлопцы і пакідалі ў апошні раз. Але Міхал да драбніц ведаў тут месца кожнай рэчы. Ён адразу кінуўся ў куток. Сшытак разгортвалі. Спінінг знік. Нож паляўнічы. Астатняе, здаецца, ўсё на месцы. «Добра, што манету тут не пакінулі», – сказаў Змітрок. Чэсь нагадаў. «Вось адкуль ён ведаў, што мы хацелі разбагацець. Помніце? І што да геолагаў прыйдзем прасіцца». «Але чакайце», – сказаў Міхал. «Значыць, ён ужо даўно ведае, дзе будан». Цяпер надышла чарга пачырванець Змітраку. «Гэта я вінаваты, хлопцы», – пакорліва схіліў ён галаву. «Я шукаў вас тады, калі з горада прыехаў, і ў будан лазіў, а Курт мяне высачыў». Міхал махнуў заціснутым у руцэ скручаным у трубку сшыткам. «Ды што ўжо? Цяпер не важна. Важна, што ты не здраднік і не балбатун, як мы на цябе падумалі». Усё адно ва ўсіх прыкра было на душы. Ад нядаўняй прысутнасці тут чужога чалавека сам будан здаваўся ўжо нейкім чужым. Нават калі б Курт нічога не ўзяў, і тады было б прыкра. А тут крадзеж сярод белага дня. Як гэта брыдка, сорамна. Чэсь парушыў цішыню. Самае крыўднае, мы нічога не можам даказаць. Ну, пойдзем мы да дзеда Макара разбірацца. Курт скажа: «Я вашага будана у вочы не бачыў, а вось вы тэлевізар укралі». Працяг будзе. Да сустрэчы!